питання. Дякую. Вітаю усіх, ми раді всіх вітати, для мене такі гонори, радість бути тут. Сьогодні серед вас у такої артистичної простори незвичайної, цікавої. Я сподіваюся, що ця простора буде жити, розвиватися і приносити свій плен і Витебську, і Білорусі. І от сьогодні, справді, ми з вами зібралися на таку гутарку. З вашого дозволу я сяду, бо я тільки після хвороби, я це, видать, не вистою. Але там вам буде добре тим, хто ззаду, коли я буду сидіти. Буде. Нормально. Ну, нічого так. Ви, коли ласка, у гутарку лучаєтеся вольно, на любой моменте, тому що это не аудиторная, не университетская лекция, а это менавіта гутарка. И перед тем, как мы ее начнем, я хочу, как мы ведали, где мы стоим, кто з присутних прочитав і хто не прочитав есей Ігната Абдзираловича «Одвічним шляхом». Прочитала. Хто прочитав? Я прочитала. Так, один голос. Я так само читав, але вже трошки... Ну, подниміться руки. Да, я вот подниму руку, так я так само читала. Ага. Большинство человек не читает, да? Як він називається ще раз? Одвічним шляхом. Називається, добре, а хто з вас зовсім не ведає про Ігната Кончаловського? Так. О, А то є не є Абдзиралович, так? Ну, тоді от якби от будемо глядати, з чого нам починати, тому що нам треба ще буде ліквідний, який маленький зробити. Перед тим, як це вийти на некий максимально високі догляди, які ми зможемо з вами сьогодні підняти. Наскільки високо ми з вами атлетим, буде залежати від нас усіх, не тільки від мене, а й від вас так само. Бо це, справді, така ось пригожа і незвичайна ініціатива. Вот это 5 лекцій у 5 городах, представлені 5 різними людьми. Значить, коли ви хочете усіх 5 послухати, вам треба проїхатися по Білорусі. Тільки що Владимир був заоптимістичний, тому що наша лекція 3. Значит, 2 вы уже не можете только уже у видео поглядеть. Уже у Городни лекция Павла Барковского и у Гомлі лекция Игоря Бабкова уже отбылись. Вот сегодня мы с вами у Витебску, послезавтра Валентина Кудович у Могилеві, і я не ведаю, коли ще у Владичні Гуця Михайло Боярин ще не анонсовано було. Але це все мусить бути тільки снежний студень. Це 2 місяці путенька на зломе 15-16 годов, і 16 год обіцяється годом білоруського мислення. Чому він обіцяється годом білоруського мислення? Тому що чому ви ні? Раз год, в 17-му році, так, це буде невеликий год для Білорусі, незначний год для Білорусі. Що буде в 17-му році? 17-й год це мусить бути годом білоруського мислення і Білорусі на сусвітньому зровні, по великим рахункам. Але він таким не буде з однієї причини. В 17-му році, я гляжу таку на вашу ту тишину. Ні, ми видимо, що ну, 500 років. Буде 500-годдя перекладу Біблії на білоруську мову, одночасово 500-годдя білоруського книгаркування. Для Білорусі обидві події вельми важливі, для світу перша. Вот 2 події, так? Переклад Біблії на національну мову і початок національного книгаркування. Другая подія, вона для Європи шараговая. Перша подія вибітна. Скарилівський переклад один з самих перших, це справді, коли ви тепер будемо зараз говорити про Білорусь, про яку говорить Абдзиралович, і у таблику він згадує Скарину його як проводник, як світоч усієї білоруської культури. І він його обіцяє взяти проводником, правда, потім десь він його губляє на своїм вічним шляхом. Але тим не менш, він говорить Скарину, він бере за свій основний образ того, хто творив, шукав Білорусь. І чия творчість зостається ще з нами простоводдя. А 16-й год давайте з вами святкувати напередодні 17-го року, як білоруське мислення. Чому він не буде на весь світ
широко белорусским модам 17 год, потому что весь свет будет святкаваць 500-годзе реформации. Потому что тем самым в 1517 годзе Лютер придет свои 90 тезисов, обвестивши, так, инаугуровавши реформацию в Европе. Про что так само, безумовно, говорит идея у Абдзіраловича. И чему мы взялись за Абдзіраловича? Сказавши про год белорусского мышления, вот, скажем, вот, як бы вам вигучало, коли вот ви просто ви почули, от год белорусского мышления, хто бы у вас звучав, як, коли вот это, вот, Канчевский Абдзіралович у вас навіть ніякі не зв'язалися у свідомості, Абдзіраловича прочитала малая частка, значить Абдзіралович десь є ще трошечки на узбоч свідомості, так? Трошечки на узбоч. Десь от присутні, але не в центрі, не магістрально. А от хто у вас був у центрі магістрального? От кого ви пропонували от як такий ось символ білоруського мислення? Семен Полоцкий. Хто? Гучніше, будь ласка. Семен Полоцкий. Семен Полоцький. Упала. Ну, добре. Добре, ну. Адам Станкевич. Адам Станкевич, вот уже 20-е століття пішло. А ну і Купала і Семен Полоцький, поетичне мислення. Мостовський. Вацлав Мостовський, так само вельми добре. Вельми якраз адекватний персонаж. В принципі, персонажів можна знайти много. Чому ми взялися менавіта за Абдзіраловича? Абдзіралович увайшов у нашу свідомість достатково поздно. Так? Десь ось мусить на самом конце 80-х годов 20-го століття, а насамрэч читати його почали ось уже в 21-м столітті, вже так от шире. Ён быў, як сказаць, што ён быў забыты, ён не быў забыты беларусамі, ён быў адсунуты той сітуацыяй, той уладаю, той дзяржаваю, якая была ў Беларусі доўгі час. Таму што ён быў зусім неадпаведны гэтай уладзе. І таму ён нідзе не згадываўся, не ўваходзіў у падручнікі, не згадываўся нават у цыклах, якія у курсах, якія гаварылі пра беларускую філасофскую думку, пра беларускую некую інтэлектуальную традыцыю прастагоддзі, ён, звычайна, не згадываўся. Як, зрэшты, не згадываўся шмат хто. Чаму імя Абдзіралович яшчэ павінна быць вам знаёмае з іншай прычыны? Адкуль бярэцца, чаму Ігнат Канчэўскі подписывая свой текст Игнатом Абдзіраловичем. Человека насамрэч звали Игнат Канчэўскі. Ён нарадзіўся у 1892 годзе у Вільні, карэнны вільнічук, але так як гэта была расійская імперія, ён атрымаў вельмі добрую адукацыю для таго часу. Ён вучыўся у Петербургу, ён вучыўся ў Маскве, тады першая сусветная вайна перадала вучобу, ён усё быць на фронтах. Ён зноў вучыўся ў Маскве, працаваў у Смаленску, аж пакуль не вярнуўся ў Вільню. І шлях ягоны, вот так вот вучыць много, а шлях ягоны быў кароткі. Ён памёр у 1923 годзе, у 27 гадоў. Каго адразу нагадвае? Богданович. Богданович. Памёр з тае самае нагоды. Захварэў на сухоты. Пражыў практычна такі ж самы кавалак жыцця, вельмі маладым памёр. І толькі што розніца, што Богданович памёр да таго, як савецкая ўлада усталявалася ў Беларусі, бо калі б гэта зноў-такі сунулася па часе, магчыма, і Богданович быў бы выкінуты за нашага ўжытку. А Ігнат Канчэўскі памёр у 23 годзе. І памёр у Вільні у той час, як у Менску ўжо поўным ходам ішла саветызацыя. І ён яе вельмі добра назіраў, ён пра яе гаварыў. Ад яго засталося не так і многа. Засталася жменька вершаў, з якіх як мінімум адзін, які, от, мне здаецца, што варта яго было б вельмі доўга вывучаць у школе. І вельмі добра было б, каб яго неяк беларусы ведалі на памяць, як так от такім ось
як такі некий медитативный текст, один из самых пригожих текстов для промовления по-белорусски. Мы его с вами обучим. Засталась жменька артикулов по кооперации, это фактично то, чим він займався у Вільні. І от гэты вось есей, про які нас собрав, по сутності, есей, який називається, питання було, яке називається таким чином, «Адвечним шляхом. Дослідження білоруського світогляду». Цікава назва, правда? Чим вона цікава? Тим, що от дослідження білоруського світогляду – це одразу заявка на некое бачення, на некую перспективу, на некое, так мовить, некое цельное разумение белорусского світогляду. Что такое белорусский світогляд? И варто сказати, що ось від 23-го року урочище дослідження білоруського світогляду, то есть було зроблено, але далеко там в кудись за Кончевського ми не вийшли. Так от я вертаюся до того, чому він називає Ігнат Кончевський, чому він називає, підписує в есей Ігната Концеровича вірш, він підписував на Ганна Голубянка. А есей підписав Ігнат Концерович. Ігнат Концерович – це так само був витиснуте це ім'я з білоруської культурної простори з совєтським часом, аж було так само здесь до 80-х годов. Это головний персонаж одного з самых ярких творів Максима Горецького «Две души». Кто не читал Максима Горецкого «Две души», я уже не буду пытаться поднимать руки, я просто скажу, кто не читал, придите до хаты, хутенько вывесите его себе на экраны компьютеров и почитайте. Потому что это треба почитать. И вот гэтым Ігнат Кончевський називає себе автора, як автор есея про дослідження білоруського світогляду, називає себе іменем літературного персонажа Ігната Адзераловича. То есть персонажа Максима Горецкого. Это навод привело до того, что были меркования, выказывались меркования, что может насамрэч автор и не той, кто писал тексты про кооперацию, а может это Максим Горецкий написал это дослідження білоруського світогляду. Але вельми простая філологічна експертиза, яку любий з вас може зробити, вам покаже, що це той самий автор, який писав ці артикули, який писав ці вірші. Це Ігнат Кончевський. І от якраз філологічне пункту гледжання, це так само текст, який ще вельми пригоже читати, який з пункту гледжання філологічного, лінгвістичного принясе вам певну асалоду. Тому це так само це ще твор, де не тільки будуть не тільки думки, не тільки ідеї, не тільки образи, не тільки форма, а ще й мова адметна, пригожа, ярка. І яка якраз ось, коли там з віршення бачимо, що це той самий персонаж. Чому він називає себе літературним персонажем? Тому що цей літературний персонаж, Ігнат Адзералович, може в певному сенсі виражає одну з основних ідей, це якби не виражає, хоча ілюструє одну з основних ідей цього есею «Адвечним шляхом», менавіта ідею про те, як формувався і чим є білоруський світогляд. Більш у такому соціально-політичному речищі. Тому що він там в різних речищах це розглядає. І ви знову питання, чому ми, я вертаюся до питання, чому ми взялися за Ігната Кончевського, чому ми взялися за ГТСА. Будемо казати Кончевський, Адзералович уже як тримається, тому що текст підписаний Адзераловича, значить, ми відповідно вживаємо обидва імені. Тому що, справді, цей текст оказався ось у той час, коли вот эти новые белорусские силы шукали себе и шукали свой шлях. С одного боку треба було вот на суперок
усім як бы бар'ерам, ідэалагічным бар'ерам, расставленым саветамі, знайсці, хто мы насамрэч, хто такія беларусы. І знайсці гэта адна рэч можна было шукаць там, от з чаго пачаліся пошукі там праз народную традыцыю, праз фальклорную, этнаграфічную традыцыю, а з іншага боку была патрэба шукаць сябе праз інтэлектуальную традыцыю. І от патрэба была, па-першае, знайсці сябе, знайсці свае карані. А па-другое, знайшоўшы свае карані, нейкім чынам намацаўшы, хто мы, што мы, зразумець, куды мы рухаемся, чаму мы рухаемся туды, куды мы хочам рухацца, і ці можам мы рухацца туды, куды мы хочам. Вот гэта ўжо пытанне нацыятворчасці. І вось калі гэты эсэй быў упершыню прачытаны ў других мовах, ён сапраўды зрабіў велізарнае ўражанне, тому што ён быў бадай адзіным тэкстам, які казаў пра будучыню, які казаў пра тое, якім чынам Беларусь прыйшла туды, дзе яна цяпер ёсць, і куды можна адсюль рухацца. Гэта тэкст Мроя. І ён, безумоўна, натхніў. Пры тым, што з ім шмат у чым можна было спрачацца, шмат у чым можна было пагаджацца, але наша задача а не спрачацца, а не пагаджацца, а думаючы разам з гэтым тэкстам, мысліць сваё, мысліць разам, мысліць далей. Сказаць, што гэта такі вот базавы тэкст беларускай філасофіі цяжка, таму што гэта маленькі эсэй. Гэта не вялікая разгорнутая кніга. Але вот гэты маленькі эсэй, як, ведаеце, вот як сціснутая спружына. Вот калі вы гэту спружыну адпусціце, то з маленькага чагосьці можа атрымацца штосьці велізарнае. І вот каб гэта велізарнае атрымалася, нам трэба думаць разам. Нам трэба гэты тэкст прачытаць разам, асэнсаваць разам. І можа вот дзесьці вось штосьці вот для сябе некае натхненне адтуль узяць. І я назвала гэтую гутарку «Нацыятворчасць як свабода духу». Беларусь Ігната Абдзіраловіча. Я спадзяюся, вы прачыталі анонс, так? То, да рэчы, для тых, хто зусім не чытаў «Адвечным шляхам», в анонсе я дала кароткага Абдзіраловіча. Вы не задали сабе пытанне, што это такое значыць, як нацыятворчасць, як свабода духу? Як звязаныя паміж сабою? Ну, напрямую звязаны. Нацыятворчасць і свабода духу. І гэта можа вось, ну, скажем, гэта адзін з разваротаў, з якога можна зайсці ў Абдзіраловіча. Таму што сапраўды заходаў можа быць вельмі многа. Бо гаворка ідзе пра, вот як бы асноўная гаворка у гэтым тэксце ідзе пра творчасць чалавечую і творчасць супольнасную. Наколькі яны паміж сабой звязаныя, як можна творчасць чалавечую ад чалавечай асобы індывідуума скіраваць у творчасць супольнасную, і наколькі гэта патрэбна. Але гэта зноў-такі адзін з заходаў, таму што мы зноў-такі можам паглядзець зусім іншым чынам на гэта. Бо сам эсэй, ён пачынае яго эпіграфам з Максіма Богдановича, маленечкім эпіграфам, і прычым такім, які адразу ставіць у здуменне, што це за эпіграф такі, што це, навошта такі эпіграф. Тое, што ён там цытуе цягам эсэ далей, то, можа, больш бы і падышло, больш жыццесцвярджальнае. А ён пачынае так, што час, калі трэба журыцца душою на свежых магілах пуста пранёсшихся дзён. Час, калі трэба журыцца душою на свежых магілах пуста пранёсшихся дзён. І перад тым, як ён разгортвае всю сваю думку,
І ён гаворыць пра час, што і гаворыць вельмі прыгожа, так само тое, што называецца, скажыце лепш пра наш час, што наш час – это час агульнай заблутанасці. Это час, калі на нашых вачах узнікаюць нейкія вялікія праменныя ідэалы, гэтыя праменныя ідэалы вельмі хутка, тут жа хутка разбураюцца і ператвараюцца ў нешта. Час, калі штосьці спрабуе узнікнуць, і все, што ўзнікае, все не аказваецца марна, все рассыпаецца. І ён кажа, што ў такі час якраз чалавечая душа імкнецца разабрацца з тым, што адбываецца, і выверыць, выпрабаваць тое, што для гэтай чалавечай душы уяўляецца надзейным, святым, традыцыйным, трывалым, наколькі яно адпавядае таму, што адбываецца. І гэта вельмі важнае насамрэч пытанне. І перад тым, як рухацца кудысьці наперад, трэба сапраўды паглядзець, а хто ты ёсць, дзе ты стаіш, якія ёсць твае ідэалы і чаму яны ёсць твае ідэалы, якія ёсць твае аўтарытэты і чаму яны ёсць твае аўтарытэты. І ці дапамагаюць яны табе ісці далей, ці яны прымушаюць цябе заставацца там, дзе ты ёсць. І такім чынам ён пачынае всю гэтую гутарку, пачынае з пытання чалавечай душы. Гэты квест, які стаіць перад чалавечай душой. І далей, гаворка будзе ісці пра іншае, але на весь час будзе гэтая нітка чалавечай душы, яна будзе праходзіць праз усю гэтую гутарку, якую заводзіць Дзіраловіч, таму што па вялікім рахунку вся гэтая гутарка, гэта гутарка пра тое, хто мы, што мы і як нам жыць. І з пункту гледжання індывідуума, і з пункту гледжання супольнасці. На гэты момант якія-небудзь ёсць каментары? А дзе быў надрукаваны гэты твор? Быў надрукаваны ў Вільні ў 21 годзе. Не, ён у вас з'явіцца ў часу. Ён быў надрукаваны асобна. Ён быў надрукаваны, некалькі выданняў было ўжо у нашым часе. Таму вы яго лёгка можаце знайсці, сапраўды ён гэта ўжо было сказана, вы яго знойдзеце в інтэрнэце, і вы яго знайсці яго надрукаванае выданне вельмі цяжка. Наўрад ці вы знойдзеце. А вы сказалі, што гэты твор быў першым, які прымусіў задумацца сучаснікаў пра шляхі Беларусі, да? То есть, а ці шырока ён быў вядомы? Тут трэба быць дакладным. Я не сказала, што першы, які прымусіў задумацца, а тэкст, які першы, які гаварыў пра будучыню. Наколькі ён быў шырока вядомы, сам у савецкай Беларусі не. Ён не быў шырока вядомы. У савецкую Беларусь ён патрапіў вельмі позна. Яго паціхенечку, дзесьці 60-х гадоў, раз-пораз ён з'яўляўся у філасофскіх і літаратуразнаўчых артыкулах. Паціху, пачынаючы ад Владзіміра Конана, не Владзіміра Конана, Владзіміра Калеснікава, выбачаюся, які першы пачаў пісаць пра Дзіраловіча, але пісаць так, каб гэта прайшло. Таму што гэты тэкст з выразнай крытыкай камунізму, з вельмі выразнай крытыкай, апроч іншага, там, дзе ідуць нейкія, прычым, што там палітычных разбортак дастаткова многа, і яны, все, ніяк ні кроплі вады на савецкі млын яны не вялі. І таму ён у савецкай Беларусі ён не быў вядомы. Вельмі добры артыкул быў напісаны Антонам Міцкевічам на смерць Ігната Канчэўскага. Я таксама яго там цытую у тым анонсе, які я вам давала, там, дзе ён гаворыць, што яны быццам каштоўны дыямент з'яў сярод жыццёвай маны бруду і хлусні. І ён яшчэ вельмі прыгожа казаў пра яго, што ён ва ўсім, што рабіў Канчэўскі, было відаць гарачае ўмілаванне чалавекам. І менавіта чалавека ён хацеў вызваліць у Беларуся. Такая прыгожая фраза. І пра яго дагэтуль напісана вельмі мала.
Это так само одна з причинаў, чаму варта пачаць пра гэта гаварыць. Потому что цяпер наша задача гэта такая самая простая задача, гэта увесці гэты тэкст Ігната Абдзіраловіча, і ўвогуле всю асобу Ігната Канчаўскага, увесці у наш цяперашні інтэлектуальны дыскурс, заахвоціць людзей гэта прачытаць, асэнсаваць, разважаць, думаць і нейкім чынам штурхнуць гэтыя працэсы уяўлення Беларусі, супольнага уяўлення Беларусі. Бо гэта важна, гэта наша галоўная задача. А даджанцы згодны былі з Беларусі? Ну, бачыце, крытыкі не было. От каб, значыць, каб такая нейкія былі нязгоды выказаныя не былі. Ніякіх захапленняў, захапляльных тэкстаў, аналізаў гэтага тэксту таксама не было. І таму, скажем, ці быў ён вядомы, гэты тэкст? Хутчэй за ўсё не. Хутчэй за ўсё ён не быў шырока прачытаны, таму што на яго сапраўды спасылак няма. Вот мы чым мы яшчэ можам ведаць, так? Што ён як персанаж, ён быў вельмі добра вядомы і любімы, але як філосаф, не, ён не гучаў. Таму як філосаф, гэта ўжо ён наш з вами. От ён нам дастаўся ўжо як філосаф. Таму мы яго прачытваем цяпер. І таму менавіта і тое, што ён гаворыць, ён па сутнасці будзе гаварыць да нас цяперашніх. Да цяперашняй Беларусі. Цяперашні, там можа будучая Беларусь прачытае яго па-свойму, штосьці сваё прачытае, але тое, што ён гаворыць да нас, мы можам гэта пачуць, ацаніць і адрэагаваць нейкім чынам. Таму цяпер Ігнат Абдзіраловіч наш з вами, так? Мы яго ні ў кого не адбіраем, ніхто, у спадчыну ён нам не дастаўся, мы яго, сказаць, што мы яго цяпер адкрываем наново, это будзе неправда, таму што тут уже некалькі дзесяцігоддзяў, пару дзесяцігоддзяў, але все роўна гэта яшчэ ідзе адкрыццё. Для Беларусі гэта яшчэ ідзе адкрыццё. Скажем, ён, відаць, ён выкладаецца філосафам цяпер, а па-за філасофскай праграмай ён, відаць, і па сабе ведаеце, што ён не вельмі шырока вядомы. Ну, дарэчы, як хай сабе это жменька вершаў, але часам бывае, што адзін верш робіць паэта, адзін твор робіць пісьменніка, і адзін тэкст робіць філосафа, як гэта ў нашым выпадку. Адзін эсэй зрабіў нам філосафа. І каб ужо это не прымушаць вас думаць, што за такі верш, давайте мы, можа, таксама дзеля настрою мы гэты верш агучым. Верш ён назваў яго вераснёвае ці вераснёўскае панно. Паспрабуйце ўслухацца і зразумець, чаму я кажу, што яго добра было доўга вывучаць у школе. Верш глыбінна-віленскі, такі вельмі беларускі. У бернардынскай прысадзе шапочуць пажоўклыя лісці. Ледзь прыкметны на сцежках бліскучыя скуркі каштанаў. І вада ў віленцы адзіўна, сіней і празрысцей, гаманіць камянём аб праплыўшых гадах без устану. І выходзіць між дрэў у патаёмную вечара пору князь апошняй Літвы, у хвалях гаснучых зыбкага свету, з барадой кучаравай для спелых каштанаў калюру, со струсёвым пяром, што як воблак пад чорным барэтам. І суваючись крокам павольным па сцежынках саду, уздымаецца ўгору, падходзіць да вежы цаглянай і, адпёршись рукой пад плашчом на злачоную шпаду, на прыціхшае месца глядзіць аж да самага рана і чакае, пакуль не засмуціцца ноч над ракою. Над вадой пабялеўшы прытуляцца сонныя мары, у празрыстай смузе паплывуць лебядзі чарадою, і над іскрамі росаў праблісне абратка барбары. Прыгожа, правда? І дзесьці ось, зрэшты, ўсё перагукваецца, ўсё, што ён пісаў, перагукваецца
це галоўны яго доробак. Сам эсэй збудаваны такім чынам. Значыць, вось, як я ўжо сказала, пачынаецца гэтым дзіўным эпіграфам Богдановича пра журбу над марна прайшоўшымі днямі. А далей ён яго дзеліць на 4 часткі. І гэтыя часткі выглядаюць на першы погляд як бы разнабойнымі. То есть як бы вот такую вот відавочную логіку вы адразу не пабачыце. Першая частка гаворыць пра гістарычны лёс Беларусі як мяжа паміж усходам і захадам. Это значыць, вот ён пачынае з душы, якая шукае штосьці, у якой свой пошук сваіх нейкіх арыенціраў, калі ўсё вакол рушыцца, калі час агульнай заблутанасці, калі нічога няма пэўнага, і душа шукае свайго, і ён адразу выходзіць на Беларусь. Што адбылося з Беларусю? Чаму Беларусь вот такая, якая яна ёсць? Так? Якая яна наогул ёсць? Другая частка гаворыць пра форму, тут это улюбёны тэрмін, пра які мы будзем гаварыць, это улюбёны тэрмін літаратуры, улюбёны тэрмін эсэя, форма. Пра стварэнне формы і змаганне з формаю як змест еўрапейскага жыцця гістарычнага прастагоддзя. Далей ён гаворыць пра падставу для ўсяго існага ў жыцці, падставу самого жыцця — творчасць як падстава жыцця, і выводзіць усё на апошні 4 раздзел на пошук падставаў для супольнага жыцця. Пошук падставаў для супольнай творчасці. Значыць, па сутнасці, вось такія дзве гістарычныя часткі і 2 часткі пра творчасць індывідуальную і творчасць супольнасную. Але там все, безумоўна, там, дзе некалькі лініяў не пераплятаюцца, вот як у гэтым вершы, так, яны пераплятаюцца адна з адною, і ўвесь час адна тэма падхоплівае другую, і ўвесь час вяртаецца. Калі ён пачынае адну тэму, ён яе ўжо не пакідае, яна застаецца да самага канца. І ён гаворыць пра Беларусь, якая апынулася там, дзе яна апынулася, як на разломе паміж 2 асноўнымі еўрапейскімі плынямі свядомаснымі, паміж усходам і захадам. І гэта не толькі Беларусь, гэта вот такі тэктанічны разлом. Кажа, Беларусь, Украіна і губляецца дзесьці ў балканскіх краінах. Гэта вот гэты разлом, які не стаўся ані захадам, ані ўсходам, але на які бясконца аказваў ўплыў захад і ўсход. І вот весь гэты разлом, вот все, што на гэтым разломе апынулася, вагалася то ў бок усходу, то ў бок заходу, шукаючы сваё, але ў выніку свайго там не знаходзячы. І пры гэтым і захад, і ўсход імкнецца гэты разлом зрабіць часткаю сябе, але разлом застаецца разломом. Вот калі вот так вот просто вельмі каротка гэту ідэю выказаць. Але ён гаворыць пра гэта вельмі цікава. І ён па сутнасці дае вызначэнне вот гэтай разуменню сябе ў свеце усходняму і заходняму. І гаворыць зноў-такі гэта пра з пункту гледжання формы. Усход гэта Расія. Гэта еўрапейская, таксама это бізантыйская традыцыя, якая была падхоплена Расіяй, Масквой. І гэты усход все успрымае як все павінна быць выразным, акрэсленым, адназначным. Все павінна быць аднолькавым. Значит, это вот все, вот вся сила, весь дух, вся моц отдается в некую одну супольную справу. Все повинно быть одним и супольным. И як оно, покуль самодержавие, вся улада цару. Як скинули цара, уся улада советом. Головне, как уся улада кудысьці в одно место, как усё кудысьці в одно место. И у адносінах да іншасці, в адносінах да Беларусі, гэта проявляецца тым самым чынам. Значит, что Беларусь, вот калі любіць, то абдымаць так, каб у жоўтых абдымках задушыць. Але не просто, каб у тых абдымках задушыць, але каб гэтая Беларусь сталася
от тым, што яе абдымае, каб стацца адным, стацца цэлым. І вот гэтае імкненне да цэльнасці з аднаго боку прываблівае шчырасцю і прастатою. Значит, калі сапраўды вот это заяўлена, аб'яўлена там некая любоў, то значит уже гэтага кінжала ў спіну чакаць не будзеш. Толькі што праблема ў тым, што гэтая любоў цябе задушыць. Але гэта ідзе, гэта імкненне робіцца абсалютна ўсё пранікальным. І яно фактычна не пакідае месца ні для якіх варыянтаў. І, адпаведна, змаганне на ўсходзе адбываецца да таго моманту, пакуль не будзе вынішчаны апошні вораг. А вораг – гэта любы, хто не ў маналіце. Любы, хто па-за маналітам. То есть павінен быць гэты маналіт. Павінна быць штосьці адно, павінна быць цэльнае. І гэта ідзе настолькі, што ніякіх кампрамісаў. У турмах могуць гніць людзі за бароды альбо вопраткі. Мы гэта вельмі добра ведаем па Беларусі, так? У нас у 19 стагоддзі, калі Беларусь патрапляе ў Расію, калі забараняецца шляхецкі строй і даюцца абавязковымі дваранскія строі, калі забараняюцца беларускай юдэйскай супольнасці там насіць сваю вопратку і свой пейсы там і капелюшы, сапраўды за гэта арыштоўваюць, штрафуюць. Все повинно быть унификовано, все повинно быть вот так вот однольково, познавально, радостно. И то же самое отбывается в истории. Значит, калі не задовольняє ситуация, то в эту ситуацию треба не трансформовать, не поменять. А что з нею треба зробити? Її треба цалком знищити, її треба цалком переробити. Вот это, як каже, тое, чим займався Петр I, наприклад, так? Цалком викоренити все, що було до этого. Ну, это ми ось... До основання АЗЦ. Ось, коли ласка, так? До основання АЗЦ. Спочатку ми розбуримо все, що було, а потім, може, що збудуємо, може, не збудуємо, це не важно. Але коли воно не задовольняє, воно повинно бути винищено. І ситуація з Заходу зовсім інша. Захід якраз таки змагається з крайностями. Захід не любить крайностей. Якраз Усход – це є одна суцільна крайність, тому що це моноліт. Захід гэтага не прымае. На Заходе в выніку ніводная цельная, однозначная форма не затрымліваецца. Она все ровно будзе мець для себе альтэрнатыву. А вот калі ён уже потым робіць это вялікае экспозе на змаганне з формамі, то згадывае антычнасць еўрапейскую, грэцкую, рымскую, паводле яго Грэцыя загінула праз змаганне сваіх полісаў, Рым праз прагніласць сістэмы рабства, а барбары, якія прыходзяць, подбирают для сябе вот тое каштоўнаснае, што было напрацавана антычнасцю, вельмі марудна, вельмі паволі. Але, в прынцыпе, Европа спрабуе будавацца так само, як цельная. Спрабуе будавацца вось такая адна цельная еўрапейская рымская імперія. Але ўжо там напярэдадні адраджэння гэта разбураецца, прыходзяць нейкія іншыя варыянты. Узнікае канцэпцыя самакаштоўнасці чалавека. Вот прыходзіць Францішак Асіскі, які абвяшчае каштоўнасць чалавека, які абвяшчае там дабрыню і любоў. І яно таксама прымаецца. Кажа, а потым там у пазнейшыя часы, нават з тым самым сацыялізмам, другі інтэрнацыянал заканчивае тым, што ён апынаецца ў канцелярыях улады. Што як бы все рознае паступова знаходзіць сваё месца ў гэтай сістэме, у сістэме каштоўнасцяў Захаду. І сістэма каштоўнасцяў Захаду якраз пабудавана на тым, каб было многа рознага і каб яно паміж сабою нейкім чынам узаемадзейнічала. І калі яно патрапляе да Беларусі, яно прыходзіць з прыязнай усмешкаю на ружовых вуснах, але ў выніку таксама спрабуе эту Беларусь ператварыць у тое самае, чым ёсць сама, падабраць пад сябе. І вот ён кажа, што калі Усход хоча захапіць адразу ўсё, то Захад праз сваю далікатнасць меней. Бо проста Польшча хоча быць ад можа да можа.
І каже, калі там у заходняга славянства там ніколі не было ніякіх ідэяў там захапіць Москву. А Москва абсолютно шчыра бачыць пад сваім кантролем і Варшаву, і Прагу, і там і все, што дапусціцца. Значит, вот это вот снова такі, як яно ідзе. Але пры гэтым, што гэтыя прыгожыя словы Захаду разбураюцца у непрыгожых учынках. І разбураюцца вельмі часта. Калі ён гаворыць, напрыклад, пра рэфармацыю, калі не ўтрымалася адна рэлігія. Захад, Заходняя Европа будуецца як адна рэлігія, каталіцкая. Але не ўтрымліваецца, таму што от выбухае рэфармацыя. Але потым кажа, і потым у вогнішчах Жана Кальвіна гіне рэфарматарскі дух рэфарматараў, якія спрабавалі трансфармаваць сітуацыю. Значит, вот весь час узнікае некая новая форма вписывается в некий гэты агульны шэраг і перастае быць новай формай і пачынае здушваць іншыя формы. Вот таким чынам і дзейнічае захад усход. І вот он дае одну такую вельмі добрую метафору на адрозненне паміж захадам і усходам. Усход, каже, это якби малы чалавек для вялікіх справаў. Што все чалавек заўсёды малы, а справы павінны быць вялікія, сур'ёзныя, а захад гэта вялікі чалавек для малых справаў. І Беларусь мае і аднаго мае і другога, але ні да аднога, ні да другога не прыхінаецца. І Захов спрабуе захаваць штосьці сваё. Ён вельмі цікавы ввогуле пачынае весь тэкст такой таксама дзіўнай фразой, кажа, што на беларускую справу прызвычаіліся глядзець як на нешта невыразнае. Беларусь не стварыла вялікай культуры. Беларусь там не зрабіла там нічога выдатнага, каб заняць сваё месца сярод іншых народаў свету, народаў Европы. І тады народы Европы, значыць, яны тады глядзяць на Беларусь вот як на нешта невыразнае. Кажа, прызвычаіліся глядзець, там не гаворваючы, хто прызвычаіўся, што это за звычка такая дзіўная, так, але тым не менш. Ён не асацыюе беларускае гістарычнае мінулае, там, скажем, вось з росквітам Великакняства Літоўскага 16 стагоддзя, но гэта не асацыюе. Ён яго не прывласнівае. Ён гаворыць, вот такі вот ланцужок гісторыю намалёўвае ад 10 стагоддзя. Ад гвалтоўнага хросту, кажа, вот як тая Рагнеда, якая чужынцамі мусіла хрысціць сваіх дзяцей в усходнюю царкву, але пры гэтым выгадоўвала іх у нелюбові да гэтай усходняй царквы. То есть працягвала укладаць у іх, кажа, як тая Рагнеда, але маецца на увазе Беларусь, працягвае атрымацца вот нейкіх сваіх старых звычаяў да накінутых чужынцамі, пры гэтым адкінуць чужынскае не можа, таму што гвалт моцны. І як бы Беларусь не прымае гэтага шчыра, не прымае гэтага хросту, які прыносіць киевский Владимир. И кажа, вот як Усяслав Полацкі, як ён все равно там эту званы б'е Софійскія, а тады ваўком рыссю скокне там по своих справах. То есть все равно вот гэта некая своя эта касмаганічная традыцыя, она захоўваецца, она даражэйшая для беларуса, чым вот тыя накінутыя іншыя формы, якія ёсць. І потым ён пра рэлігію гаворыць нават вельмі много. І гаворыць, і гэта вельмі важна, то, што ён гаворыць, таму што ён гаворыць, што потым прыходзіць рэфармацыя, якая таксама як бы вот нешта абяцае, але ў выніку вот гэтых цвёрдых форм таксама як бы она не прымаецца. Прыходзіць каталіцтва, і вот у Беларусі як бы мае праваслаўе, мае каталіцтва, але ні да аднога, ні да другога яна не прыхінаецца, яна все роўна застаецца дзесьці вось на гэтым сваім тым самым разломе. Да чаго гэта прыводзіць? Прыводзіць да таго, што чужыя формы не даюць развіцца сваім, а свае формы не імкнуцца да развіцця. І вот таму гэты тэрмін невыразнае. Ён для яго потым будзе яшчэ важным, вы яшчэ пабачыце, якім чынам. Вельмі цікава яго пераверне як бы на 180 градусаў, гэтую невыразнасць. І прыводзіць па вялікім рахунку вот гэта да таго, што вот калі цяпер ідзе вот гэты час і на ўсходзе, і на захадзе, і вот
переключитися з часу Абдзіраловича на наш час, калі разбураецца культура, час, калі все традыцыйнае перастае трымаць, калі штосьці мяняецца, калі проста все, што было аперышчам, все сплывае. І што тады ёсць? І вот тут якраз у Беларусі ёсць нейкі фантастычны шанец, таму што яна не прывязаная да гэтых трывалых цвёрдых формаў, якія ціснулі на яе з усходу і захаду, але не прыжыліся. І праз тое, што Беларусь не стварыла сваёй выразнай культуры, гэта значыць зноў сваёй выразнай формы, значыць зноў свайго выразнага чагосьці, што можа сціскаць, яна захавала свабодны дух. Вот такі вот дзіўны пастулат. Так? І дзякуючы гэтаму, то есть тое, што вот як бы не стварыла, і з аднаго боку, ну і вот это ідзе тады месца Беларусі сярод народаў, а з другога боку, у сітуацыі, калі все абрынываецца, якраз Беларусь можа аказацца у максімальна выйгрышнай пазіцыі. І можа ацаніць гэту і зрабіць з гэтага не бяду журбу, а зрабіць з гэтага магчымасць. І вот гэта, і вот зноў-такі вот паспрабуйце гэта прыкласці да таго, што адбываецца цяпер у свеце. Вы хацелі пытанне задаць? Я хочу запытацца, гэта хто кажа? Ірына, прамоўца Ірына, так? Што канкрэтна? То есть, што... Я весь час скажу, што гаворыць Абдзіралович. Или ці гэта кажа Абдзіралович? А вось Што стаўленне самога прамоўцы, вось гэта стварэнне на гэтым разломе, што мы будзем тут тварыць? Ну вот глядзіце. Ствараць разам. Ну вот глядзіце, што я акцентую вашу увагу на тым, што мне здаецца важным. Так? Значыць, тое, што у сітуацыі вось гэтай агульнай разгубленасці, ці ён кажа агульнай заблутанасці, Беларусь раптам можа адкрыць для сябе магчымасці. Але каб адкрыць гэтыя магчымасці, трэба зноў-такі трэба зрабіць вельмі вялікую інтэлектуальную працу, каб зразумець, што гэта за магчымасці і чаму мы ўсё ж такі там, дзе мы ёсць, чаму мы не з усходам, чаму мы не з захадам і чаму мы не стварылі сваю выразную культуру. Так? І вот гэта вельмі істотны момант. Скажем, мы можем асабліва цяпер, мы можем вельмі спрачацца з Абдзіраловічам наконт стварэння выразнай культуры. Можем вельмі спрачацца, таму што гэта мы цяпер спрабуем прыўласціць сваю культуру, якая там за 1000 гадоў была створана ў Беларусі. Ён гэтага не робіць, таму што гэта зноў-такі, уявіце сабе, гэта пачатак 20-го стагоддзя, гэта вельмі вострае змаганне нацыянальных ідэяў беларускай, польскай, літоўскай, украінскай і, безумоўна, расійскай. Это вельмі вострае змаганне гэтых ідэй. Як бы сваё, дакладна сваё хапаюць тое, што на сваёй цяперашняй мове, так? Што можа быць асацыявана з сабою па мове. Што мы робім цяпер? Мы цяпер якраз гэты моўны бар'ер зрываем, таму што Вялікае княства Літоўскае, калі мы яго прыўласніваем як сваё мінулае, то Вялікае княства Літоўскае было шматмоўным, шматкультурным і, што надзвычай важна, было шматрэлігійным. І калі мы гэта сапраўды асэнсоўваем, калі мы гэта бярем як сваё, то тая культура, якая пісалася па-польску, на ідышы, па-расейску, па-беларуску, яно ўсё наша. У 20-е гады гэта было немагчыма. Просто немагчыма. І таму Абдзіралович пра гэта не гаворыць. Абдзіралович гаворыць пра менавіта. Ён не гаворыць нават тэрмін беларускамоўнай традыцыі, ён проста гаворыць пра беларуская культура і нават калі ён гаворыць пра Скарыну, які як Светач Зяе, нават каго там вы згадалі Саймона Полацкага, да 20-го стагоддзя, хаця можна было згадаць шмат больш. Але тым не менш ён мае на ўвазе вот такую вот менавіта беларускамоўную інтэлектуальную традыцыю. Яна не стварылася. Беларускай філасофскай школы не стварылася, там беларускай багаслоўскай школы не стварылася. Замест гэтага, што ў нас было, гэта вось у нас такія дзіўныя часы, это другая палова 17-18 стагоддзя. Такія часы троху замірання. Ну, это інша зусім тэма.
Але тое, што стварылася, па сутнасці, уся інтэлектуальная думка пайшла ў літаратуру, пераважна ў паэзію. 19 стагоддзя, пачатак 20 стагоддзя – это літаратура. Літаратура бярэ на сябе функцыю беларускай, вот як бы носьбіта прасторы для беларускага мыслення. І прад'явіць гэта свету, вот як філасофскую традыцыю, немагчыма. Мы можем з гэтага чэрпаць самі, але вот як бы сказаць, што вот у нас вот наша філасофская школа гэта купала Полас Богданович. Калі мы пра гэта напішам філасофскія тэксты, мы іх можам прад'явіць, а прад'явіць купалу Поласа Богдановича як філасофскую традыцыю мы не можам. І вот ён гаворыць пра тое, што вот Беларусь не стварыла сваю выразнай культуры. Маючы на увазе менавіта, што інтэлектуальная традыцыя, па сутнасці, не была сфармаваная. Таму вот это вот як бы вот так само, калі па гэтым пытанні ёсць, вы задавайце, таму што з гэтым вельмі важна разабрацца, дзе мы спрачаемся, ці ёсць сэнс нам спрачацца з Дзяржавовічам, каб нам проста зразумець, што ён мае на увазе. Зразумела? Яшчэ якія-небудзь на гэтым этапе ёсць? Как это сходит с философской линейкой евреев? Ну не обов'язково, але може знову-таки стварається. От просто ви знову-таки порівняєте на ситуацію Заходньої Європи, де є сітка університетів, які зайняті тим, що вони напрацьовують інтелектуальну матерію. І у Білорусі вельми неблагая сітка колегіуму. Яны не університет, яны ёсць університетского узроўня, але в большасці сваёй, але прынамсі не маюць права там дактарата даваць, да? Але адукацыя неблагая, але калі там вы хочаце кудысьці выйсці далей, вы мусіце перамесціцца ў Заходнюю Европу з Беларусі. В прынцыпе, інтэлектуальная традыцыя была. Мы цяпер яе спрабуем яе там крышталізаваць, там мы цяпер там глядзім на сваіх герояў там з езуіцкіх калегіумаў, з Гарадзенскай кальвінскай гімназіі, які там выйшлі вялікія персанажы, якія вельмі шмат чагосьці далі Заходняй Европе. Альбо Расіі. Але яны не далі Беларусі. Ось у чым рэч, таму што ў Беларусі не было зноў-такі інтэлектуальнага поля. То есть сказать, что его не было, мы можем только по тем, что оно не покинуло, оно было свое поле. Бо вот там, скажем, друга полова 16-го, початок 17-го стагоддзя, чым Великое княство, чым Беларусь адрозніваецца ад Заходняй Европы, причем адрозніваецца вельмі выгодны бок. У Европе, калі в Европе вот бушуюць гэты рэлігійныя войны, у нас бушуюць рэлігійныя дыспуты. У нас адразу усталёўваецца гэты мультиконфессионализм, мультирелигийность. Тое, до чего Европа пришла только у самом конце 20-го стагоддзя. Тое, что, скажем, в Беларуси в 16-м стагоддзе уже оценивается як каштоўнасць. А де-факто есть от 14-го стагоддзя фактично. Да? И прописано в Магдебургском праве, чего нема нідзе ў Заходняй Европе. То есть есть свои вельмі важныя пазітыўныя моманты, а ён про гэта не гаворыць. Ён гэтую традыцыю не прывласнівае. Ён гаворыць пра тую, вот вы згадаеце, пра што гаварылі зноў-такі нашыя мысляры у канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. У іх была задача вызвалення сацыяльнага, вызвалення сялянаў. І таму нацыяй успрымаліся сяляне. Сяляне не стварылі інтэлектуальную традыцыю. А тая традыцыя, якая была у перерванай традыцыяй 16-17 стагоддзя, яна ўжо не ўспрымаецца як свая. Вот разумела гэта? То есть чаму ідзе такая рэч? Скажем, это мы з вами не павінны за гэта высці. Мы можем з вами якраз прыўласніць эту інтэлектуальную традыцыю. Але вы павінны разумець, чаму Абдзіраловіч гэтага не робіць. То вот каб тут вот вы это не откидали его за то, что он не робит это крок. Это было немагчыма, калі ласка. Такое пытанне, одной из обвесток для этой лекции были комментары до текста Абдзіраловіча, до особы Абдзіраловіча, что он,
там основны пастулат, што Беларусь як бы па выніку не схілілась ні з захаду, ні да ўсходу, да, не пераняла традыцый. Але пры гэтым, ну, улічваючы, напрыклад, што нацыятворчыя працэсы адбываліся там у 14-17 стагоддзях, і ў гэты час, ну, это цитата з каментара, да, гэты час Беларусь, скажем, тэрыторыі землі Беларусі знаходзілись фактычна пад уплывам заходняй традыцыі, чым пад уплывам усходняй. Да? І, адпаведна, робіцца выснова, што ўсё-такі Беларусь як нацыя, хаця она до конца яшчэ не створана, яна ўжо як бы у заходняй традыцыі, а проста ў нейкі момант гэта традыцыя была перарвана там акупацыяй, там нешта. То есть як это вот? Не, ну, мы с вами можем про это говорить, потому что у нас і дадзеных нашмат больше, чем было у Вільні в початку 20-го стагоддзя. И мы доследуем нашмат больше, хотя все равно у нас еще праца по асэнсаванню сваёй спадчыны мусіць быць зроблена велізарная, нашмат большая, чем у іншых народаў. І рэч у тым, што ад 16-го стагоддзя у нас пачынаюцца разныя спрэчкі з усходам. Калі, і вот Оксана Цырылович про гэта згадывае, про тое, што калі моц уваходзіць Москва, яна адразу пачынае прэтэндаваць на іншыя землі. І да спрэчкі з Москвой, калі на 16 стагоддзя пачынаюцца захопы, 17 стагоддзя это фактычна все стагоддзя бясконцых войнаў, да? Бясконцых захопніцкіх войнаў і акупацыйных войнаў Москвы. Але у той момант, это, вот там казаць пра нацыятворчыя працэсы 14 стагоддзя, это залежне рана. 16 стагоддзя, вот, напрыклад, час стварэння летапісаў, да? Это мы вельмі выразна бачым дзве традыцыі, дзве тэндэнцыі ў гэтых летапісах, якія спрабуюць менавіта карані Вялікае княства знайсці альбо у Европе, альбо у некім вось такім этом, умоўна кажучы, славянскім свеце. І гэтых тэкстаў было вельмі многа, і усходніх, і заходніх, і пра усходніх, і пра заходніх. Яны, там у іх, там, скажем, матывацыя, ідэалогія, у іх, калі мы іх уважліва прачытаем, мы пабачым. Там празрыстая ідэалогія, празрыстая матывацыя. Чаго хоча асягнуць ці аўтар гэтага летапісу, ці, скажем, асяродак аўтару гэтага летапісу, чаго ён хоча асягнуць, пачынаючы гісторыю Вялікага княства, альбо там у некім дробным княстве, дробнага васала маскоўскага цара, альбо у рымскага шляхціча Палімона, так, які ад Мірона ўцякае у першым стагоддзі і прыплывае на нему. То есть, як бы і там ёсць свая матывацыя, і там ёсць свая матывацыя, і там няма гістарычнай праўды, і там няма гістарычнай праўды. Пра гістарычную праўду нават гаворка не ідзе, дзе гаворка менавіта пра вот такую, хутчэй, так бы мовіць, інтэлектуальную геапалітычную арыентацыю. І вот у 16 стагоддзі мы ўжо бачым гэтае змаганне, бачым гэтае раздзіранне, калі ёсць і адно, і другое. Тое, што па тыпе гаспадарання, па тыпе дзяржавы, гэта заходняя дзяржава, тут няма ніякіх сумневаў. Да моманту захопу Расійскай імперыі, безумоўна. Але гэта не ёсць прадметам вот гэтай гаворкі, так? Таму што гэта ёсць прадметам нашага гістарычнага даследавання Беларусі. Гэта не ёсць прадметам нашага асэнсавання, абдзіраловічага асэнсавання будучыні, той перспектывы, той магчымасці, якую нам дае вот гэты час заблытанасці. Да? Але гэта, безумоўна, гэта важна, нам трэба гэту працу рабіць. Ну, я хочу додать, вот, нельзя так выразно вот ставить, что, допустим, Беларусь там отнесем к Западу, там, ну, там, Москву к Исходу. Вот у той час, да, и сама назва, ну, вот, многие забывают полную назву. Великое княство Литовское, Шатуйское и Русское. И русская частка там самая великая была. Раз. И потом это іншая рэч, таму што у той час эти две державы, они обода были центры збирания русских земель. И у них шла эта конкуренция. Да. Ну, нельзя так сказать, что Беларусь тут однозначно была. И зараз.
И зараз это проявляется, и зараз. Причем даже Мальского, Великое княжество Литовское, Русское, это совсем иншая речь. Там русское, у термине Великое княжество Русское, немає нічого супольного з тим, що називається Росія теперь. Ну, так я скажу, Это совсем иншая речь. 20 центов збирання Это не- русских да, земель, а но это- разные Нет. идеи были. Нет, нет, Великое княжество Литовское Русское не имело на увазі вот этой приуласнювання себе, прилучення себе до вот этой московской бзябельской Так я традиции. ж не кажу про вуголь, это Московия. Я не кажу, что русское. Ну, русское это, значит, а что русское, что литовское. Обидва наші назви збрили в різні боки. Тому якби не будемо зараз за це чіплятися. Тому що одна назва і друга назва тепер Ну, є, вы разумеете, але не там. Вы разумеете, что я хотел сказать? Я разумею, что Разумеете, хотела это сказать. нема часу тут это Зрозуміло, розмовляти, що ви я хотіли сказати. розумію. І гэта вельмі зрэшты і патрэбная і плённая дыскусія, і патрэбная дыскусія, таму што мы зноў-такі мы павінны зразумець, дзе мы ёсць, так? Дзе мы ёсць, і вот паводле Абдзіраловіча, дзе мы ёсць у дачыненні да ўсходу і у дачыненні да захаду. Як, скажем, сам описывал эту территорию разлома, да? То есть он не на увазі... Ён яе не апісвае, ён гаворыць Беларусь, Украіна і дзесь трапіцца на Балканах. Што? То есть разлука. Так. Это не географичная худшей Да, линия, это- а как-то линия Да. ментальная. Ён гаворыць пра тое, што вот яно не вот менавіта гэтая лінія, она не далучылася, она не стала ані заходняй Европай, ані ўсходняй Европай, ані ўсходняй Европай у гэтым візантыйска-маскоўскім варыянце. Што і Украіна там сама, і Балканы там сама, так? 10 Балканы. Мы можем прысвяціць гэтаму там зусім асобную гутарку, але для цяперашняй нашай гутаркі гэта вот, нам дастаткова накрэсліць тое, што накрэслі. І цэнтр гутаркі ўсё ж такі ёсць Беларусь. Так? Як Беларусь знаходзіць сябе у дачыненні да ўсходу і захаду. І гаворачы пра ўсход і захад, яно вяртаецца да сваёй асноўнай ідэі формы пра стварэнне формы. Што маецца на ўвазе пра стварэнне формы? І форма ствараецца з прычыны неабходнасці любая. Форма гэта і сям'я, гэта дзяржава, гэта мараль. Для душы, для індывідуальнага чалавека форма не патрэбная. Вот ёсць гэтая свой там індывідуальны кодекс, індывідуальнае сумленне. Але калі мы пачынаем жыць разам, то індывідуальнае сумленне падмяняецца звычаёвым правам. І калі вы ўжо адыходзіце ад звычаёвага права, вы ўжо патрапляеце там пад нейкія тыя ці іншыя санкцыі. Такім чынам, звычаёвае права, гэтаксама, як і все астатнія формы, створаныя чалавекам дзеля нейкай патрэбы, дзеля там супольнасці, дзеля фармавання супольнасці, але яны ператвараюцца ў тое, што пачынае кіраваць чалавека. І вот гэта вельмі важны момант для Абдзіраловіча. Гэта вельмі важны момант. Мы зараз здесь, можа, там крыху на гэта не трапіць, каб вы гэта зразумелі, пра што ідзе гаворка. Гаворка ідзе пра тое, што вот як бы чалавек па сваёй прыродзе, ён творца гэтых формаў. Але формы натуральныя, формы ёсць у прыродзе. Матэрыя не існуе без формаў. Дух формы не мае. Дух, і вот ён, адна з ягоных бясконцых цытатаў з біблейскіх, дух дыша дзе хоча. Духу не трэба форма. Сумленню індывідуальнаму не трэба форма. Але як толькі мы выходзім за межы свайго індывідуальнага сумлення, мы адразу патрапляем у нейкія формы. І чалавек стварае гэтыя формы. А стварае, і вот ён тады гаворыць, вот вся частка, якая так дзесьці так прыкладна і называецца, стварэнне формаў і змагання з імі, як сутнасць гістарычнага жыцця яго. Ну, мы пра гэта ўжо з вами гаварылі, так? Мы ўжо гэта, як новыя формы ствараюцца, новыя узнікае супраціў гэтым формам, супраціў набывае выгляд новай формы, якая зноў ператвараецца ў штосьці тое, што цісне. Пастаянна ідзе змаганне з гэтымі формамі. І ён кажа, што гэта змест жыцця, змаганне з формамі.
Але гэта і як бы вот сум жыцця, гэта не доля жыцця. Чаму гэта не доля? Таму што гэта яно так не мусіць быць. Не мусіць быць вечнае змаганне з формамі. Вечнае змаганне з формамі яно плённае, таму што яно разбурае тое, што замінае развівацца. Але ствараюцца новыя формы, яны зноў замінаюць развівацца. Значыць, і вот тут вот ягоны самы галоўны пастулат. Патрэба ёсць у гэтай уліючайся, зменлівай форме, якая будзе весь час адпавядаць жыццю. Жыццё бясконца цячэ. І ён вот это пра тое, што жыццё бясконца цячэ, весь час згадвае. Апелюе да Геракліта, і тое, што ў адну раку нельга плёхнуцца двойчы. Жыццё весь час цячэ, жыццё весь час мяняецца. І кожная форма, калі яна не трансфармуецца, стаецца перашкодаю для гэтай плыні жыццёвай. І вот тут мы зноў выходзім вот на вельмі важны момант, з якога пачыналі, пра момант пра Беларусь. Ён гаворыць пра гэта і ў соцыуме, і ў прыродзе. Вот матка матэрыя, якая вот таксама, якая сама па сабе ёсць невыразнаю, якая ёсць неакрэсленаю, якая не ёсць формою, але якая ёсць магчымасцю для формы. І вот гэты тэрмін невыразнае паўтарае яшчэ раз, калі ён гаворыць пра беларускую справу, як нешта невыразнае. А потым ён гаворыць пра матку матэрыю як нешта невыразнае, неакрэсленае, у якой ёсць сіла, у якой ёсць моц, у якой ёсць велізарны патэнцыял, але сама па сабе яна не стварае форму, яна дае магчымасць для стварэння формы. І вот тут такая узнікае недзе такая вельмі тонкая, вельмі прыгожая паралель з беларускай сітуацыяй. Так, вот не ёсць патэнцыял, ёсць магчымасць, але няма таго, што сціскае, няма абавязковых формаў, праз якія трэба прадзірацца, з якімі трэба змагацца. І вот і ёсць патрэба ў стварэнні вот гэтай льючайся зменлівай формы, якая будзе весь час адпавядаць жыццю. І вот што ў самой прыродзе, сама прырода пра гэта гаворыць, што сама прырода гэта пастаянная гармонія, сугучча формы і зместу, формы і сутнасці. А ў соцыуме атрымліваецца змаганне сутнасці з формай. І вось калі для індывідуума атрымліваецца ідэальны прыклад, гэта мастацтва. Калі мастацтва як тварэнне новай формы. Але як яно адбываецца тварэнне новай формы? Як толькі мастак штосьці зрабіў, як толькі яно закончанае, яно ўжо мастак патрабуе нейкай новай працы. То есть ён не можа спыніцца. Ён стварыў, твор адбыўся, і ён ужо не адпавядае таму, чым ёсць мастак на дадзены момант. Мастаку ўжо трэба новае самавыражэнне. А што адбываецца ў соцыуме? У соцыуме адбываецца штосьці зусім іншае. І вот зразумець трэба, паводле Дзірановіча, вельмі важна зразумець, што падстава для жыцця – гэта менавіта творчасць. І вот што такое творчасць? Творчасць, якая пастаянна вымагае новай творчасці. Вот там такі он робіць экспозе пра тое, што все, што існуе разумна, це все, што існуе неразумна. І кажа, што все, што існуе, но ані разумна, ані неразумна. Бо пакуль яно проста ёсць неакрэсленае, яно патрабуе разумнасці, яно хоча стаць разумным, і яно творыць сябе у некую форму, але калі яно стварылася, яно адразу перастае быць разумным, таму што штосьці ўжо новае, таму што ўжо штосьці ўзнікае. І такім чынам яно зноў, тое, што было разумным, перастае быць разумным. І тут ён ідзе дастаткова радыкальна, гаворачы пра тое, што, па-перше, чалавек – гэта творца формы. І тут два моманты. Адна рэч – гэта тое, што чалавек творыць кахаючы. Чалавек творыць з любоўю, чалавек любіць плён сваёй творчасці, дзіця сваёй творчасці. І гэта вельмі добрая рэч. Але з другога боку, чалавек любіць тое, што атрымалася, і дазваляе таму, што атрымалася, набыць статус боскасці, набыць статус канона, набыць статус абавязковага. Вот бачыце тут, пра што ідзе гаворка? І кажа, хай не будзе нічога цвёрдага, нічога святога. Хай не будзе ніякіх догмаў, канонаў, звычаяў, якія заганяюць і чалавека, і соцыум, і грамадства у футарал, у труну.
і не даюць яму далей развівацца. Бо не трэба тое, што створана чалавекам, ператвараць у Бога. Не трэба пакланяцца таму, што створана чалавекам. Не форма творыць чалавека, адпаведна, не догма творыць чалавека, не рэлігія творыць чалавека, не сям'я творыць чалавека, а чалавек творыць догму, чалавек творыць рэлігію, чалавек творыць сям'ю, чалавек творыць дзяржаву. Чалавек, чалавечая асоба творца ўсіх гэтых формаў. І, адпаведна, чалавек ёсць першы у гэтым. І калі гэтая форма пачынае панець, запанелая форма, як кажа, так, пачынае ціснуць на чалавека, з гэтай формы трэба пазбаўляцца. З гэтага трэба сыходзіць. Так? І вот гэта сапраўды гучыць радыкальна. Значыць, ён гаворыць пра тое, што не трэба чапляцца за традыцыю. Гэта можа ўжо нейкія дзенскія матывы, можа паралельна з дзенскімі? Можа быць. Дзенскія матывы, калі вы іх хочаце пачуць, вы іх можаце пачуць. Але зноў-такі тое, што вы зараз робіце, это тое, з чым ён спрачаецца. Вы зноў-такі укладаеце гэтую думку ў пэўную ўжо гатовую форму. Як ён кажа, што чым займаецца адукацыя? Яна вучыць чалавека жыць. А што значыць вучыць чалавека жыць? Дае яму гатовыя шаблоны. І вот гэта ёсць адразу шаблон. Значыць, мы адразу штосьці прагучала знаёмае, мы ему хоп, вставілі в рамку, якая ў нас ужо ёсць. А задача ў тым, каб не вставляцца ў рамкі, а ствараць рамкі тады, калі яны патрэбныя, і не дазваляць гэтым рамкам кіраваць сабою. Так, тут уже, конечно, залежыць ад ёмкасці, скажем, душы. Так? Калі ёсць нейкая прастора, маштаб. Дакладна. Таму што, напрыклад, можа хтосьці чуў ці ведае такога расійска-грузінскага філосафа Мираба Мардашвілі. Просто так? Читаю сейчас. Як я разумею, філософію, так? Да. Так вось, калі читаеш яго тэкст, можа гэта адно. А калі, напрыклад, я побачыў яго вобраз у дакументальным фільме, я аднойчы, як быццам, вось, штось з'явілася нейкая прастора такая. І вось я адчуў нейкі маштаб вось гэтай асобы. І яшчэ я вам больш скажу, для ўсіх тут прысутнічых. Ввогуле я тут прапаную, можа, потым зрабіць ось якая форма, такая трейдмарк Покровская, я бы назвал бы тут, можно записать. Просто, ведаеце, я стаяў вось на паўкрокі, калі, не знаю, можа, конечно, большасць з вас, можа, не памятае, калі адчынялі помнік Марку Шагала на вуліцы Покровскай. Там быў Вознесенскі, той знакаміты. І вось на паўкрокі стаяў такі вельмі скромны, такі невыбітны, незаўважны чалавек. А гэта быў Васіль Быкаў. І он стаяў скромненько так ось, не ў цэнтры, як быццам на трыбуне там, за ўласць саветаў, а ён стаяў скромненько і слухаў, як там прамоўцы адчынялі гэта. І потым, калі ён сышоў, ось, калі, напрыклад, некролог там, да, ось сышоў Васіль Быкаў. Я таксама ось адчуў ось гэты, як сышоў ось нейкая прастора, у прасторы таксама, ось нейкая, как бы, нейкі інгрэдыент. Так, ось. Ён гаворыць якраз пра гэта гаворыць, што чым бяднейшы духоўны чалавек, тым больш у яго патрэбы ў цвёрдых формах. У догмах, у як ён кажа там, догма, канон, невыразны лозунг, так, вот яно тады пачынае быць арыенцірам для чалавека. Калі чалавек, адпаведна наадварот, чым большы творца ёсць чалавек, чым большая патрэба ў творчасці ў чалавека, тым больш яму будуць замінаць гэтыя цвёрдыя формы. Чаму гэта важна вот у гэтым кантэксце? Таму што зноў-такі гаворка ідзе пра Беларусь. Так?
якая апынулася ў сітуацыі не абмежаванасці цвёрдымі формамі в адрозненне ад захаду і ўсходу. І такім чынам вот гэтая магчымасць ліючайся формы, магчымасць стварэння ліючайся формы у Беларусі нашмат лепшая, чым на захадзе або на ўсходзе. І праблема ў тым, што вот эта сацыяльная творчасць, супольная творчасць нашмат больш складаная, чым індывідуальная творчасць. І тут одна рэч это тое, што ёсць тыя, хто будуць накідаць форму, хто будуць прымушаць заставацца ў старой форме. І таму проста прабіцца праз гэта супольнасці соцыуму цяжэй, чым індывідууму. А па-другое, умовы для сацыяльнай творчасці мусяць быць нашмат нейкія большыя, чым для індывідуальнай, нашмат складаней гэтыя умовы стварыць. І вось, як ён кажа, это вельмі цяжка змусіць ці навучыць кожнага чалавека хацець ствараць на ўзроўні супольнасці. Што проста гэта адна рэч. Гаворка ідзе нам Беларусі адзін з момантаў, але стварэнне, скажем, проста стварэнне на чалавечай супольнасці. Адна рэч, што вы гатовыя даць сваім душэўным парывам разгарнуцца, іншая рэч, што вы не гатовыя свае душэўныя парывы скіраваць на тое, каб фармаваць супольнасць, а не самога сябе. І гэта вельмі вялікая рэч, вельмі вялікая праблема. Бо чалавечая душа, не раз гэта паўтараю, чалавечая душа прыходзіць на свет аднойчы, каб дзівіцца з хараства гэтага свету. І гэту чалавечую душу, якая як кропля, у якой зіхаціць рознае святло, їй нельга сціскаць, здушваць рознымі формамі. І гэтая душа, она павінна мець магчымасць для поўнай самарэалізацыі. Але так не ёсць. Гэтая душа, якая прыходзіць аднойчы падзівіцца на цудоўны свет, не мае магчымасці для поўнай рэалізацыі, таму што ёсць гэтыя цвёрдыя запанелыя формы, створаныя калісьці тым самым чалавекам, чалавечай істотай. Значыць, штосьці тут не спрацоўвае, штосьці павінна адбыцца па-іншаму. І павінна мусіць намацацца гэтая ліючаяся форма, якая не будзе цвярдзець, якая будзе ўвесь час адпавядаць руху як душы індывідуальнай, так і душы супольнасці. І пра супольнасць тады гаворыцца, скажем, як розныя палітычныя канфігурацыі партыі спрабавалі будаваць супольнасць. І што праз Беларусь яны пракаціліся ўсе. Дэмакраты вельмі прыгожа гаварылі, але па сутнасці, што кажа, вся прыгажосць дэмакратыі знікае, разбіваецца ў дэмакратычных урадах. Што все, што вельмі прыгожа гаворыцца, яно ніколі не рэалізоўваецца. Сацыялісты, якія пачыналі з утопіяў, з вельмі прыгожых утопіяў пра шчасце ўсіх, пра магчымасці для ўсіх, былі вось так забітыя, праколатыя Марксам, які казаў, што для гэтага ўсяго трэба захапіць уладу пралетарыяту. Чым адрозніваюцца камуністы ад сацыялістаў? Нічым, таму што яны таксама гавораць пра захоп улады адной класы. І кажа, розніца паміж імі гэта толькі ў большай дзіцячай самаўпэўненасці камуністаў. Всё. Тому што тут гаворка ідзе пра кроў, пра гвалт, пра здзек. І калі ідэя была пра менавіта разняволенне, сацыялістычная ідэя, то рэалізацыя гэтай ідэі ідзе праз гвалтаванне. Адпаведна, зноў-такі пра стварэнне той формы, якая будзе трымаць усіх пэўным чынам. І Беларусь пабачыла гэтыя ўсе формы. Яны ўсе нікуды нодныя, яны ўсе не адпавядаюць гэтай жыццёвай патрэбе творчасці і ліючайся формы. І якім чынам можна шукаць гэтую новую форму? Як я сам працаваў у кааперацыі, але цяпер гэты тэрмін ужо не ўжываем, но гэта была такая досыць новая яркая з'ява ў тым часе. І ён якраз гаворыць пра кааперацыю, але галоўнае, што ён гаворыць, тое, што я быў адкінуўшы умовы менавіта 20-х гадоў,
пераклаўшы іх на універсальны вот наш цяперашні час, ці універсальны час, гавораць пра тое, што гэта мусяць быць не гвалтоўныя аб'яднанні. Аб'яднанні не па ўсіх параметрах. Вот, скажем, вот эканамічнае аб'яднанне не гвалтоўнае. Яно толькі тое, што дае рост, магчымасці для росту развіцця кожнага, хто ўваходзіць у гэтае аб'яднанне. І само па сабе аб'яднанне можа штосьці тварыць разам, і кожны можа тварыць разам. А тварэнне і творчасць, разумеецца, патрэба творчасці, неабходнасць творчасці, она разумеецца, так не толькі я просто прывяла яго, напрыклад, мастацкай творчасці, але ён гаворыць пра пастаянную творчасць. Творчасць мусіць быць пастаянную, творчасць у штодзённай працы, творчасць у сямейных адносінах, творчасць у сацыяльных адносінах, гэта все творчасць. Вот настолькі, наколькі гэта творчасць, настолькі яно спрыяе развіццю і грамадства, і чалавечага індывідуума. Настолькі, наколькі гэтая творчасць заціскаецца формамі, настолькі яна перастае быць творчасцю, адпаведна, она не адпавядае проста таму, дзеля чаго чалавек ёсць на свеце. І такім чынам мусяць быць знойдзеныя гэтыя формы негвалтоўнага аб'яднання, якое будзе карысным як для таго аб'яднання, так і для кожнага удзельніка гэтага аб'яднання. Гэта могуць быць розныя аб'яднанні, якія таксама паміж сабой могуць аб'ядноўвацца. Но самая важная рэч, што гэта тое аб'яднанне дае большыя магчымасці для творчасці, для самапраяўлення, чым проста адна адзінка. І зразумеўшы гэта, стварае форма, она ніколі не павінна быць такой, якая, мы там напісалі статут, і мы, значит, тады ўжо паводле гэтага статуту крок направо, крок налево, там страляем без папярэджання. А гэта мусіць быць тое, што жыццё мяняецца, патрэбы мяняюцца, і гэтая форма аб'яднання, она таксама мусіць мяняцца. Яна мусіць адпавядаць сутнасці гэтага аб'яднання. І вот такім чынам мы якраз прыходзім на тое, што мы пачалі, на нацыя-творчы працэс. Нацыя ствараецца зноў-такі такім жа самым чынам, чынам гэтага негвалтоўнага аб'яднання. Але пры гэтым, калі мы аглядаем все, што мы ўжо сказалі, гэта сапраўды вельмі вялікі інтэлектуальны высілак. Ацаніць, дзе мы, што мы, якія мы ёсць, і што мы можам стварыць найлепшым чынам дзеля таго, каб максімальна раскрыць сваю прыроду, сваю творчасць. Прычым раскрыць, это зноў-такі, это не аднаразовая рэч, раскрыццё это таксама працэс. Вот як мы ўжо пра гэта казалі, таму што як толькі штосьці адбылося, яно перастае быць працэсам, як толькі яно перастае быць працэсам, яно ператвараецца у гэтую форму, якая будзе ціснуць. То есть, як толькі адно спраўдзілася, яно мусіць адысці і мусіць пайсці, пачацца штосьці новае, штосьці іншае. І гэта тое, што ён называе адвечным шляхам. Гэта і ёсць гэты адвечны шлях. Гэта шлях гэтай неперарыўнай творчай працы чалавека і супольнасці. Толькі што калі працу чалавека мы яе бачым, працу супольнасці ён накрэслівае, яна ў гісторыі праяўлялася. Ён там нават гаворыць пра Запорожскую сечу, напрыклад, куды можна было прыйсці, можна было з яе выйсці, якая не гвалціла асобу, але там яна адыходзіць. Але, скажем, аб'яднанне, калі гаворка ідзе пра стварэнне дзяржавы, пра стварэнне грамадзянства, это стварэнне не грамадзянства, а гаспадарства, стварэнне гаспадарства, стварэнне нацыянальнай супольнасці, яно зноў-такі мусіць абапірацца на гэтую ідэю, на тое, што негвалтоўнае аб'яднанне, якое бясконца мяняецца, якое ўвесь час знаходзіцца ў творчасці. Это значит, что мы не можем с вами стварыць такую якую-нибудь Беларусь, раз и назавсёды, ці прынамсі раз і надоўга. Мы мусім тварыць Беларусь. Мы мусім яе ствараць, што імгненна. І ствараць, зноў-такі, асэнсавана, разумна, але кожны момант створанасці, ён не ёсць момантам задаволенасці, а ёсць пляцоўкаю да наступнага стварэння. Гэта ёсць тая, відаць, мроя Ігната Абдзіраловіча, якая якраз вельмі, на маю думку, вельмі важная для нас цяперашніх, што мы можам з вами з гэтага зрабіць, это ўжо наше пытанне і наша задача, можам спрабаваць на гэта адказаць. Яшчэ
ідеї питання. Мне кажется, державную форму постоянно не максимум. Ні. Ні, любая державна форма, бачите, любая державна форма перестає відповідати той заявленій ідеї, яка в ній була закладена. Хоча б по той простій причині, що все одно, що і ідея ж міняється, і обставини міняються. От як з той самої грецької ідеї демократії, так? От як вона розвивається, перетворяється в те, що ми бачимо у демократичних урадах, які ніяк не задовольняють ту ідею демократії. Значить, і демократичний урад – це не є урад, це любое державне утворення, яке ви собі не помислите, воно буде добрим настільки, наскільки воно буде відповідати вот этой льючейся живой творчости супольности. Можно ли тогда сравнить его с белорусским Кропоткиным? Духовная анархия, да? Да. Анархизм. Духовная. Ну, про Кропоткина згадує. Як-то там ж такі некий вершик, гимназистик утащил полушубок теткин, ах, тому Да, его не учил там господин нужно Кропоткин. Да? І він його згадує. Але, бачите, анархія – це знову-таки форма. Но она как раз-таки подразумевает отсутствие государственности как таковой. Отсутность державности не есть одиною подставою для формування супольності. У вас може бути державність, може не бути державність. Його супольність може эту державність формувати, може не формувати у залежності від того, як эта супольність розвивається, які творчі помкнення у этой супольності є. І тут не є, бо любий принцип, який ви ставите, принцип, наприклад, відсутності державності, він уже не дозволяє вам створити державність. Він не дозволяє рухатися в неким певним керунку. А ви маєте право рухатися в цьому керунку, коли цей керунок на дадений момент для вас ідеальний. Таким чином, це не є з політичного пункту гледжання, це не є примикання там, до анархії, чи до чого би там ще не було. Це є заклик до того, як любая створена форма, яка б вона не була, не усприймалася як обов'язкова, не усприймалася як те, що домінує, те, що керує. А что еще вся форма как-то без принципа? Сегодня анархия, завтра коммунизм, послезавтра социализм, послезавтра снова анархия. Бачите, і анархія, і комунізм, і соціалізм, і демократія вже пройшли. Вони свої форми вже пред'явили. І таким чином, коли ви створюєте свою ліючуюся форму, скажем, коли ви бачите там ту саму, він говорить там про натуральних соціалістів, ідею, утопію агульного щастя, коли ви бачите можливість для агульного щастя, супольність, не індивідуум, а супольність, бачить можливість для агульного щастя, певним чином він може певний чин створити. Але це не значить, що ви будете кидатися від одної форми до другої, тому що коли ви будете кидатися від одної форми до другої, ви якраз таки не потрапите у цю ліючуюся форму. Не хватает творчих людей. Тому у нас То, що не хапає, застила форма. то, що не хапає творців, він говорить... Ну, коли эту формулу протягнуть, коли половина были люди, ну, насильница творчие, то вот тут бы формы менялись. Він говорить Прогресс від ускоряє. Ну, да, то демократия, то анархия, там, коммунизм, то без концев. що якраз от це, що Вывод такий. чоловіча Ну. недоля Ага. от того, что мы не умеем творить. И он про это говорит, что наша недоля в Боголі іде от того, что мы не умеем творить. И при этом шмат вельми говорить про то, что человек отчуває, что он творится. И он отчуває в себе это боское покликання до творчости. И то, что он створяє, вот там коли я казала про то, что он створяє, и любит то, что он створяє это на свой образ и подобенство. Але як то, що він створив на своєму образі подобенства, не сталося для його Богом. І він відчуває, що воно дитя Боже. Там от ця розгортка про те, що створять подле боского узору, чоловік імкнеться, душа імкнеться.
а існуючыя формы ёй гэтага не дазваляюць. І кажа, вот мы, душа чуе, што яна дзіця Божае, а там інстытуцыянальная царква кажа, што яна душа, што чалавек гэта параджэнне нячысціка. І кажа, што чалавек адчувае, што ён павінен тварыць Божую волю, а царква кажа, што ейную волю. Так? І што вот, як бы, зноў-такі чалавек штосьці адчувае, а форма яму замінае. І вот тое, што мы не можам тварыць. І вот мы не можам тварыць, што мы ствараем некую нялюбую ані сабе, ані каму-небудзь іншаму турму. Мы яе самі ствараем. Мы самі знаходзімся ў гэтай турме, якая яна без сэнсу, таму што яна сапраўды нікому не патрэбная. І вот і наша нядоля ад таго, што мы не ўмеем тварыць. Вот, і вот тады вот зноў-такі да пытання падбіраць ужо формы, якія жылі, прайшлі, гэта якраз не ідзе пра гэта гаворка. Калі нейкія формы вы творыце, зноў-такі кожную форму, якую вы творыце, вы разумееце, што гэта форма адпавядае нейкай пэўнай вашай сітуацыі. Скажите, вось ці ёсць нейкае упамінанне, ну, творцы, гэта, я так разумею, на кшталт нейкіх элітных передовых отрядов, якія вызначаюць накірунак, да? То есть, на кшталт пасіянарыў. Як кажуць, напрамак, куды вецца гэтая форма. А ці ёсць нейкае упамінанне аб канкурэнцыі гэтых элітаў, канкурэнцыі формаў, ці гэта... Ну, про конкуренцию формул тут я вельмі шмат говорила. Формы менавіта тым і займаецца. Нет, што тычыцца менавіта Беларусі? Не, тут гаворка ідзе трошку пра іншае. Гаворка ідзе пра тое, што ён не гаворыць якраз пра эліты. Пра тое, што хтосьці можа ствараць, хтосьці не можа. Ён гаворыць, што чалавечая душа па сваёй прыродзе хоча ствараць. Чаму яна не можа ствараць, чаму мы не ўмеем ствараць, это не таму, што нам не дадзена, а таму, што мы патрапляем у гэту шаблонную сітуацыю чужых формаў, у якія мы ўжо нараджаемся ў нейкую пэўную сацыяльную сітуацыю, якая нам накідае пэўныя формы, што мы можам, што мы не можам. Тое самае звычаёвае права, рэлігія, мараль, дзяржаўнасць, сям'я, все што заўгодна. І там гэтых формаў вельмі много можа быць створаных чалавекам, але якія кіруюць чалавекам. І чалавек перастае ствараць, проста перастае, таму што калі ён штосьці стварае, ён ужо ідзе тым ці іншым чынам, ён ідзе у рожкі з тымі існуючымі формамі. Адпаведна, існуючыя формы не будуць яму даваць гэта рабіць. І мы не ўмеем ствараць, і праз гэта вся наша жыццёвая нядоля. І заклік у тым, каб вызваліць і чалавека, і супольнасць ад чужых формаў, даць магчымасць стварыць. У гэтым сэнсе ён гаворыць пра Беларусь, пра Беларусь, але не толькі пра Беларусь, што першая падстава, першая неабходнасць для нацыянальнай творчасці, для нацыятворчасці – гэта абсалютная нацыянальная незалежнасць. Таму што любыя формы залежнасці, якія б яны там не былі, яны не будуць даваць магчымасць ствараць. Ён згадвае там і Купалу, які гаворыць, што прыйдзе ўнук у панаванне там, дзе сягоння плача дзед. І пра Гаруна, там і те, што вы в лесе нам воля святая жаданая. І што яны ж пра што яны казалі? Яны казалі не пра то, што цяпер у Беларусі адбываецца. Кажа, што это такая некая куртатая незалежнасць пад нейкім вельмі сімпатычным суседам. Хай сабе там, які б ён не быў, то куртатая незалежнасць. Гэта тое, што не дае, гэта не будзе воля святая жаданая. Воля святая жаданая – гэта тады, калі это абсалютная умова, пэўная, абсалютная, 100% базавая умова для супольнасці творчасці – гэта нацыянальная незалежнасць. І от калі гэта нацыянальная незалежнасць ёсць, калі яна гарантаваная, тады гэтая нацыя штосьці творыць. І калі яна, як вы казалі, калі яна падбярэ чужыя формы, это ўжо будзе праблема зноў-такі неумення тварыць. І чаму ён гаворыць, што ў Беларусі не гаворыць, наўпрост не гаворыць, але чаму ён наштурхоўвае на тое, што ў Беларусі ёсць патэнцыял, таму што менавіта Беларусь праз усе гэтыя формы прайшла, яна іх бачыла, яна пабачыла, што яны не працуюць. Гэтыя формы, якія ёсць, не працуюць. І гэтыя все абмежаванні, якія накідаюцца самымі сімпатычнымі суседзямі, яны застаюцца абмежаваннямі.
А патрэба менавіта вось у гэтай мэтанакіраванай свядомай творчасці індывідуумаў у супольнасці. Вот таму тут гаворкі пра эліты ён не вядзе. А гаворка ідзе пра тое, што і эліты не ўмеюць тварыць, і людзі не ўмеюць тварыць. Пачні тварыць, пачнецца творчасць. Пачні, вот, можа гэту запруду форму, вот, нейкім чынам яе там вот, хваля яе схлыне, і хваля паліецца. І тады да творчасці, да супольнаснай творчасці можа далучацца кожны чалавек, які адчувае ў сябе гэтую патрэбу, які адчувае ў сябе жаданне. А патрэбу адчуць ён зможа тады, калі ён зноў-такі вызваліцца ад страху перад формамі. Замкнёнае кола, інымі словамі. У пэўным сэнсе, але яно размыкабельнае. Яно замкнёнае, але яго трэба разамкнуць. Кажыце, а ён не выкарыстоўваў, можа, некаторыя ідэі гностицизму? У якім сэнсе? Этот страх перед формой какой-то. Гностицизма нема страха перед формой? Ну, то есть, как бы определенно, то есть не то, что страх, но как-то вот гностицизм так само вельми уйти. Гностицизм Он разный, да. І якраз таки на формах вельми моцно завязаны. Я ў яго не побачила ніяких водгукаў з гностицизму. Гностицизм вы маєте на увазі такий російський неогностицизм, більш-менш, так? Тому що з гностицизмом сапраўдным на мяжы эраў, там, конечно, нічого спольнага няма, там про гэта нават і блізка гаворкі няма. І у гностицизму нічога на гэту тэму няма. У гностицизма гаворка ідзе пра вызваленне чалавечай, пра вызваленне боскай іскры ў чалавеку, які знаходзіцца пад гнётам непраўдзівага ілюзорнага матэрыяльнага свету. Пра адкіданне матэрыяльнага свету. А Абдзіраловіч не гаворыць пра адкіданне матэрыяльнага свету, ён матэрыяльны свет успрымае як дадзенае. То есть, вот, с философского пункта гледжання он зусім не там. Матэрыяльны свет у яго тэматка натура гэта дадзенае. Это тое, што вот ёсць гэтая крыніца, патэнцыя для ўсіх магчымых формаў і для поўнай адсутнасці формаў. І мы все люди, мы все так само выходзім з улоні гэтай матэрыі. Ён такой вот, у яго такая касмалагічная сістэма вельмі цікавая. Ён гаворыць пра тое, што вось этой з маткі матэрыі выходзіць адвечны купала. І адвечны купала, ён выходзіць адтуль, але ён ёсць ужо гэтым духам, які творыць. І што кожны чалавек, які таксама выходзіць з улоні маткі матэрыі, ён ужо мае ў сабе гэты творчы дух адвечнага купалы. І ён у гэтым духу, такая пад купала маецца на ўвазе не янка купала, а купала вагонь. Так, як такая эзотэрычная стыхія, так вам прадставіць. Хотя и янка купала сюда так само цалкам можа пайсці. То есть это такі вот уже его містычны гэты момант. І ён такой выбудоўвае сваю касмалогію. Але ў гэтай касмалогіі зноў-такі творчасць гэта падстава для жыцця, творчасць пад падставаю мае на ўвазе падмурак, база, аснова. Аснова жыцця, асноўны прынцып жыцця гэта творчасць. І у прыродзе, і ў духу, і ў індывідууме, і адпаведна ў стварэнні супольнасці. Таму што чалавек жыве ў супольнасці, але чалавек гэту супольнасць мусіць ствараць. І ствараць яе на нову весь час вот гэтай супольнай, разумнай, асэнсаванай працы. Ну і адпаведна вот гэтае вот тое, што сапраўды вот уже што будучыня яна не прадбачваецца, не прадказваецца, она ствараецца. Яна ствараецца супольным высілкам. І чым больш будзе вот этих людзей вызваленых на індывідуальным узроўні, тым лягчэй будзе гэтыя нейкія вольныя, негвалтоўныя супольнасці ствараць, якіх можа утварыцца штосьці на нацыянальным узроўні. То есть супольнасць гэта вышэй за нейкія партыйныя пытанні, палітычныя. Это рознае. Например, то есть мы все, например, нечто совет, скажем, плануем, да? То есть планировать некую текущую более тяжко, да? То есть, когда
кожны творца будзе думаць, што ён вызначае напрамак, то есть такая супольнасць, не наогул по значенню не мае нейкай дакладнай мэты, накірунку, гэта будзе нешта такое аморфнае, анархічнае, незразумелае. Да? То есть якім чынам тады фармуецца супольнасць, калі не вызначана нешта агульнае, што аб'ядноўвае. Тое, што аб'ядноўвае, гэта нейкія падставы, якія менавіта і даюць магчымасць для таго, каб адчуць сябе супольнасцю. Аб'яднанне можа быць... Нешта ўсё роўна трэба вызначыць. Аб'яднанне можа быць на розным грунце. Так. З такіх нейкіх вызначаных прыкметаў для прычын аб'яднання няма. Калі гаворка ідзе пра нацыятворчасць, значит, тады падстава ёсць то, што разумець пад нацыяй. Каштоўнасць незалежнасці. Каштоўнасць незалежнасці – гэта абавязковая умова. Гэта умова, гэта не ёсць прынцыпам. Просто без гэтага ніякія прынцыпы не спрацуюць, нічога не будзе. Гэта ёсць абавязковая умова. Але што, напрыклад, называць нацыяй? І вот тут просто нават паглядзіце, як мы цяпер мяняем сваё разуменне нацыі. Так, калі там ад 18 стагоддзя праз 19 і праз войны 20 стагоддзя фармуецца паняцце этнічнай нацыі, як яно гэтымі ж войнамі перарастаецца і мяняецца і этнічнай дзяржавы, так? Потому што ўжо Европа перарасла разуменне этнічнай дзяржавы, але пытанне нацыі застаецца. І тое самае, калі мы гаварылі там пра нацыянальныя рухі, нацыянальныя інтарэсы, якія канфліктавалі там на тэрыторыі Беларусі на пачатку 20 стагоддзя, канец 19, пачатку 20 стагоддзя, мы таксама пераважна маем на ўвазе этнічныя рухі. І этнічныя рухі тады яны былі максімальна актуальнымі. Еўропа праз іх прайшла, а нам трэба было іх прайсці. І от таму менавіта у Дзяраловіча такое небязмежнае разуменне беларускай культуры. Таму што ён ідзе для яго вельмі важна гэты этнічны складнік. І от паглядзіце, як мы цяпер у цяперашнім часе мы абсалютна не глядзім на этнічны складнік. У нас разуменне нацыі перарастае разуменне этнічнасці просто натуральным чынам, само сабой. Калі мы гаворым пра беларускую нацыю, мы і блізка не маем на ўвазе нейкіх умоўных этнічных беларусаў, мы разумеем, што это просто прыродзе няма такой рэчы этнічнай Беларусі. Яны нас уже абсалютна не цікавяць, нас цікавіць штось іншае. І вот гэта ліючасць. Калі, скажем, калі форма ёсць карысная, ён гаворыць пра карыснасць як адзін з параметраў патрэбаў узнікнення формы. Калі форма ёсць карысная, яна працуе, яна перастае быць карысным, яна адпадае. Яна адлетае, яе больш няма. І вот тое, што было карысным, скажем, фармаванне этнічных нацый на пачатку 20 стагоддзя, абсалютна перастала быць карысным у 21 стагоддзя, стала карысным штосьці іншае, стала патрэбным штосьці іншае. Таму што гэта не тое, як вы гаворыце, што кожны думае, што ён штосьці вырашае. Калі кожны думае, што ён штосьці вырашае, няма негвалтоўнага аб'яднання. Негвалтоўнае аб'яднанне мае на ўвазе, у сваёй самай падставе мае на ўвазе, прынамсі, раўнапраўнасць магчымасцяў. Мае на ўвазе роўнасць памкненняў. Там ужо ў каго якія здольнасці, это зусім іншая рэч. Хто роўны, а хто раўнейшы, это іншае пытанне, але магчымасці, падставы, здольнасці розныя, а магчымасці роўныя. І таму, калі супольнасць там, зноў-такі з прычыны ідзе за кімсьці, это не значит, што яна за гэтым кімсьці будзе ісці весь час. Гэта зусім іншая тэма, это зусім іншая, зноў-такі, для іншай дыскусіі гаворка вельмі вялікая. Але цяпер нам проста, мне здаецца, вельмі важна зразумець гэтую ідэю ліючасці формы як магчымасці для Беларусі ў часы агульнай заблытанасці. Зараз, все ж таки крихове обмежування по часі. Давайте апошні питання і такі невеличкі підсумування підвеземо зараз. Апошні питання. Тут з вами би і сядзелі. Чим адрознюється доктор теології від доктора сакральної теології? Науковыя ступені маюць свае назвы, якія гістарычна складваюцца. Пад сакральнай – это сярэднявечны тэрмін, вельмі даўны,
Під сакральною теологією мається на увазі теологія, зв'язана з сакральними мотивами, тобто зв'язана з церквою. С церквой. Скажем, вы не можете быть, вот вам это просто светская институция, вам, какая не связанная с церковью, она не может вам дать ступень сакральной теологии. Ну, так зрозуміло. Просто технічне. Доктор теології у мене так само є, не сакральний. І сакральний є, і не сакральний є. Тоді я хочу подякувати Дарині Ірині за сьогоднішню зустрічу, за плідну розмову. Дякую вам. Максима, не дискусію, але розмову. І я сподіваюся, що коли у вас будуть питання, то ви будете активно використовувати ті криниці інформації, які є на сайті Литовського університету, далі розв'язувати теми. Ось. І дякую велике за те, що приїхали. Я вас вельми прошу прочитати і як мінімум 2 твори. Хто не читав «Вічним шляхом» Ігната Абдзираловича, прочитати «Вічним шляхом» Ігната Абдзираловича, і хто не читав «Дві душі» Максима Гарецького, не відкладаючи на завтра, післязавтра, сьогодні вивісити собі на екрани і прочитати «Дві душі» Максима Гарецького. Це так само вельми важливо. А що спочатку читати? Без розниці, але прочитайте спочатку Гарецького. Ви тоді зрозумієте, чому Абдзиралович називає себе Абдзираловичем. Це вельми цікаво.